Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Падрыхтоўка да святкавання Дня волі 2019 набірае абароты. Ужо пададзена заяўка ў Мінгарвыканкам на правядзенне святочнага канцэрта, святкавання на стадыёне «Дынама». Гэта святкаванне плануецца правесці 24 сакавіка. Сёння на 25 сакавіка і на пляцоўцы ля опернага тэатра была пададзена яшчэ адна заяўка. Про тое, як плануюць адсвяткаваць 25 сакавіка Дзень волі, заяўнікі, што там плануецца арганізаваць, мы сёння пагаворым са старшынёй руху за свабоду Юрасём Губарэвічам і старшынёй аргкамітэта па стварэнні партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» Віталём Рымашэўскім. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Дзень добрый. Я так разумею, што заяўка была пададзеная сёння раніцай. Давайте вось з самага пачатку. Чаму была вырашана быць, каб падалі паралельную заяўку? Давайте, спадар Віталь. Ну, па-першае, гэта не альтэрнатыва, гэта дапаўненне к той заяўцы, которая пададзена на канцэрт 24 сакавіка. І мы нават разумеючы, што 25 гэта будні дзень, не зусім зручна для збору людзей, но тым не менш мы падалі заяўку ў панядзелак. Гэта дзеля таго, каб людзі маглі прыйсці і на канцэрт, адсвяткаваць вось у такім святочным фармаце і прыйсці на палітычную акцыю, на которую запрашаем мы. Перадусім, фармат нашай акцыі, ён выразна палітычнай мэты носіць. Мы будзем заклікаць людзей далучацца да нашай кампаніі ў падтрымку незалежнасці Беларусі. Перадусім, гэта за дэнансацыю пагаднення аб саюзнай дзяржаве. Яно проста мусіць быць знішчана, і беларусы мусяць паказаць, што яны супраць анексіі вось гэтай паўзучай з боку Расіі. Па-другое, гэта ў падтрымку беларускай мовы і беларускай культуры. У нас таксама шэраг заканадаўчых прапановаў і за наданне чырвона-беламу сцягу і гербу пагоня статуса першай дзяржаўнай сімволіцы. Наш сцяг, наша мова, наша зямля. Заклікаем далучацца да палітычнага руху за незалежнасць Беларусі. Прычым мы прапануем не проста лозунгі. Улада таксама кажа вельмі шмат лозунгаў, але ад гэтага ад лозунгаў наша незалежнасць не ўмацоўваецца. Мы прапануем вельмі канкрэтныя крокі, мы прапануем беларускай уладзе прыняць вельмі канкрэтныя законы, ну а беларускім грамадзянам заклікаем далучацца да вось гэтага грамадскага ціску на ўладу, таму што святкаваць гэта добра, але без палітычнага змагання. Так проста вось беларуская незалежнасць не будзе абаронена. Мы спадзяемся, што тыя, хто прыйдуць на 24-га, і я сам збіраюся, я думаю, мае калегі таксама падтрымаць гэту акцыю, далучацца пасля, ну, многія з іх далучацца да палітычнай вось нашай такой акцыі у падтрымку незалежнасці Рэспублікі Беларусь. Дзякуй. Юрась, все ж таки, чаму вырашылі, вот Віталь кажа, што гэта не паралельна, гэта вот адно дапаўняе другое акцыя. Тым не менш, ці не было спробы, ну, неяк так, аргкамітэт 24-го з аргкамітэтам 25 сакавіка неяк сумясціць і разам ўсё рабіць, разам падаваць заяўкі на гэта і на гэта, калі ёсць патрэба, разам працаваць, ці ўсё ж такі там хто-то да каго не хоча далучацца? Ну, канешне, все атрымаецца, калі мы будзем рабіць гэта разам. І з нашага боку тут адкрытыя дзверы, мы заклікаем усіх планаваць разам і адно і другое мерапрыемства. Тут можам адзін аднога взаемадапаўняць. І вельмі важна, што будуць розныя фарматы, каб людзі мелі магчымасць выбраць. Бо маштаб гэтай даты ў гісторыі Беларусі цяжка пераацаніць. І мусяць праходзіць рознага плана мерапрыемства. Это могуць быць і навуковыя канферэнцыі, это могуць быць канцэрты, на якія людзі прыйдуць адпачыць, паслухаць музыкаў, но і вельмі важна, каб был палітычны складнік, бо без яго мерапрыемства будзе непоўнае. Я просто узгадаю падзеі мінулага года, калі мы праводзілі азначэнне 100-х угодкаў БНР, так шмат людзей сабралося менавіта таму, што яны адчувалі палітычны складнік гэтага мерапрыемства. Так была
зручная пляцоўка ў цэнтры Мінска. Был легальны фармат, што дазволіла людзям прыйсці разам з сем'ямі. Но людзі прыйшлі, каб выказацца ў падтрымку незалежнасці. Менавіта таму была такая мора чырвона-белых сцягоў. Людзі былі радыя бачыць адзін аднога і разумець, што у сённяшняй Беларусі іх не адзінкі, іх дзесяткі тысячаў. Мы прапануем людзям таксама прыйсці разам і заявіць палітычны пратэст супраць планаў анексіі Беларусі. Менавіта таму мы прапануем мітынг на панядзелак 25 сакавіка. Ну і зрэшты была размова, вось, напрыклад, з беларусам мы размаўлялі пра тое, што калі ім дадуць заявку, дазвол дадуць на 24-го, то мы далучымся, безумоўна. Адзінае, што трэба разумець, што на 24 сакавіка падалі заявку ў грамадскія аб'яднанні. І іх фармат, гэта фармат свята, канцэрта, і гэта ўсё. Я выбачаюся, такім чынам у вас ужо, ну, вы абмеркавалі гэтую сітуацыю, вот вы кажаце і вы, Юраш, пра тое, што павінен прысутнічаць палітычны аспект. Але вам ужо сказалі, што 24 числа на стадыёне Дынама, калі ўсё атрымаецца, то там палітычны аспект, ну, скажем так, не прагучыць з нейкіх меркаванняў, там, ці арганізатараў, ці уладальнікаў гэтай пляцоўкі. Ну, арганізатары выказаліся ўжо на гэты конт, і у тым ліку ў вашым эфіры, і там фармат абмежаваны. Апроч таго, трэба задаць пытанне, што будзе, калі ўлады не дазволяць 24-го. Ну, мне здаецца, арганізатары таксама ясна сказалі, што ну, не будзе нічога. У нас акцыя пройдзе ў любым выпадку, таму што калі б не праводзіліся санкцыянаваныя, несанкцыянаваныя святкаванне дні волі, то, в прынцыпе, пра гэту дату ўжо б не ведалі ў Беларусі, бо ўлады ўсё зрабілі, каб знішчыць памяць аб нашай нацыянальнай гісторыі, нацыянальнай культуры. Мы сёння гэты палітычны складнік захоўваем, нясем, ну і зноў-такі мы не проста прапануем лозунгі, мы прапануем палітычную кампанію. Закликаем долучиться усіх. Я перакананы, што і арганізатары 24 сакавіка таксама падтрымаюць гэтыя лозунгі, падтрымаюць гэтыя ідэі, і асабіста, і, можа быць, арганізацыйна далучыцца і да арганізацыі 25 сакавіка. Ну, я тут паправлю крыху спадара Віталя, што арганізатары 24 сакавіка святкавання на Дынама сказалі, што калі раптам не будзе дазволу на гэтую пляцоўку, стадыён Дынама, то ёсць іншыя варыянты, там каля палацу спорту пляцоўка, яшчэ там нейкія, то есть яны таксама нешта будуць рабіць абавязкова, можа быць не на стадыёне, а ў іншым месцы. Тым ліку гучала, што ёсць варыянт ісці в клубы і рабіць маленькія такія пляцовачкі, маленькія канцэрты і адзначаць там, но тады мы губляем палітычны складнік, тады мы не даем магчымасці людзям выказацца ў падтрымку незалежнасці вольна на вуліцах горада Мінска. Для нас было вельмі важна, каб такая магчымасць у людзей прысутнічала. Менавіта таму мы падаем эту заявку. Тым больш, што па стадыёне Дынама ўжо прагучалі меркаванні і пазіцыі адміністрацыі Дынама, што яны не разглядаюць вогуле магчымасці правядзення там якога там не было масавага мерапрыемства напярэдадні еўрапейскіх гульняў. І тут не варта сидзець і проста чакаць, калі там улада даспее ці не даспее. Трэба прапаноўваць дадатковыя варыянты, каб людзі ўсё ж такі мелі гэтую легальную магчымасць выйсці і паказаць, што нас шмат і што мы падтрымліваем незалежнасць. Спадар Віталь, вы адзначылі, ну і Юрась таксама, што ёсць рызыка, што на стадыёне Дынама не атрымаецца правесці. Пойдуць яны ў клубы ці пойдуць іншае месца, гэта іншае. Калі 25 сакавіка не будзе дазволу на гэтую пляцоўку ля опернага тэатра? Акцыя все адно адбудзецца. І ў гэтым прынцыповая розніца, таму што быць закладнікамі ўлады, а калі яны не дадуць дазвол, напрыклад, 24-го і на Дынама, і каля палаца спорту, і паўсюль. Да ўлады, зрэшты, ніколі па сваёй добрай волі яшчэ не давалі дазвол на святкаванне нацыянальных святаў. І трэба адзначыць, што мінулае стагоддзе БНР вось у такім фармаце адбылося ў тым ліку, і дзякуючы і Міколі Статкевічу, аргкамітэту БНР, которые і ўлады ведалі, што ёсць альтэрнатыва, альбо гэта будзе дазволенае мерапрыемства, альбо будзе масава недазволеная акцыя пратэста. Гэта аналітычна прааналізаваўшы, яны таксама разумеюць, што не было добрай волі 100% уладаў вось так вот даваць дазвол на святкаванне 25-го. Яны вымушаны гэта былі зрабіць. А беларусы, которые 20 год адстойвалі гэта права, можна сказаць, што это агульная перамога, агульнае свята, прыватызаваць яе, конечно, можна спрабаваць, но это будзе выглядаць смешна, таму што гэта не так.
акцыя 25 сакавіка адбудзецца, і мы сёння пра гэта казалі на прэс-канферэнцыі, гэта наша супольная пазіцыя. Тым больш, што мы не бачым падстаў, каб адмовіць на той пляцоўцы, дзе ўжо быў дадзены дазвол і дзе былі вытрыманыя все патрабаванні заканадаўства ў масавых мерапрыемствах. Я нагадваю, проста ў мінулым годзе мы мелі гэтую пляцоўку і правялі там годна мерапрыемства без сялякіх парушэнняў. Ну, у мінулым годзе гэта было святкаванне, канцэрт, плюс нейкі палітычны аспект, выступы палітыкаў. Зараз толькі палітычныя акцыі. І тут можа быць іншае стаўленне ва ўладаў да таго, даваць ці не даваць дазвол. Уладаў можа быць любое стаўленне. Калі мы з'яўляемся палітычнымі сіламі, сілай незалежнай палітычнай сілай, мы не мусім там чакаць надвор'я там ад таго, што стукне ў галаву ўладам сёння адно ці іншае. У нас ёсць свая мэта, свая задача. Сёння гэта ясная задача прапанаваць людзям палітычную альтэрнатыву. Мы яе прапановваем, мы яе агучваем. Як павядуць сабе ўлады, гэта ўжо іх справа. Мы кажам пра тое, што акцыя мусіць быць, і яна мусіць быць масавая, яна мусіць быць вось з палітычным такім зместам. Безумоўна, у нас пададзена заяўка, насамрэч мы з запасам падавалі заяўку там з 17:00 до 21:00, і там, калі будзе дадзены дазвол, а мы в прынцыпе сёння адкрытыя да ўладаў, няма падстаў не даваць гэты дазвол, то будзе і безумоўна і музычнае нейкае аздабленне, вось дадатковы фармат, але мы падкрэсліваем, што тут вось самае галоўнае гэта палітычныя лозунгі, палітычныя мэты. В прынцыпе, калі беларускае грамадства не пакажа, што яно згодна сёння падтрымліваць незалежнасць, бараніць нашу краіну ад Расіі, то в прынцыпе так і застануцца проста пустыя заявы там Александра Лукашенка, не пацверджаныя ніякімі дзеяннямі. Прогучала, што з 17 до 21 пададзена заяўка, я пачытаў, што з 16. Так, 16 пачатак збору, мітынг. Мы зноў закладаем пэўную магчымасць для больш гнуткую для збору людзей, бо вядома, калі прапісваецца час пачатку і завяршэння, улады праз міліцыю вельмі дакладна адсочваюць, каб мікрафон не быў включены на хвіліну раней і, не дай бог, будзе выключены на хвіліну пазней, бо гэта ўжо з'яўляецца парушэннем. Таму часу будзе дастаткова на тое, каб правесці і мітынг, і канцэрт, калі спатрэбіцца, і мець магчымасць для нефармальных стасункаў, сустрэчаў на той пляцоўцы, на якой мы падалі заяўку. Але тут самае галоўнае пытанне. Нават калі 16 пачатак збору, у 17, да прыкладу, пачатак, хто прыйдзе о 17 гадзіне? Мітынг у нас будзе пачынацца не раней за 18, тому што, ну, звычайна, ёсць людзі, которые прыходзяць раней, а мы заклікаем, па-першае, і нашы арганізацыі будуць выставляць стэнды, і мы заклікаем іншыя грамадскія арганізацыі, палітычныя партыі далучацца, і заўсёды патрэбны час на падрыхтоўку. Калі вось вы пабачыце любое масавае мерапрыемства, там людзі прыходзяць у любых час, который оно не было прызначана, звычайна за 40 хвілін нават. У мітынг, сам мітынг менавіта з прамовамі, з заклікамі, ён пачнецца о 18 гадзіне. Такім чынам, вот ёсць спадзяванне, што ўсё ж такі збяруцца не толькі, ну так бы мовіць, дармаеды, міліцыі і журналісты, а будуць яшчэ і людзі, якія пасля працы паспеюць. Безумоўна, мы на гэта не разлічваем. Ну, тым больш, што ўжо ёсць і практыка правядзення раней адзначэння дня волі ў працоўныя дні, і не трэба глядзець на сённяшнія ўмовы надвор'я ці то, што рана цемнее, заўсёды ёсць магчымасць людзей сабраць пасля працы, заўсёды ёсць час, каб паспець правесці мерапрыемства нават з улікам таго, што праводзіліся раней 6. Я нагадаю, што сёння была пададзена заяўка на правядзенне святкавання Дня волі 25 сакавіка на пляцоўцы ля опернага тэатра. Пра тое, як плануецца адсвяткаваць гэтую дату на гэтай пляцоўцы, мы гаворым з Юрасём Губарэвічам, Віталём Рымашэўскім. Вернемся праз 1,5 хвіліны. Зміцер Лукашук у студыі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Запалки, тытунёвы дым, няма кахання у нашым жыцці, грошай не маю, праца
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Ад 1 лютага ў Беларусі змяняецца колькасць крытэрыяў прызнання дзяцей, якія знаходзяцца ў сацыяльна небяспечным становішчы. Было 6 крытэрыяў, цяпер іх 3. Паставіць на ўлік сям'ю будзе складаней. Гэтае палажэнне зацверджана пастановай Савета міністраў. Міліцыянты змогуць ацэньваць сітуацыю, наведваючы сем'і, якія стаяць на прафілактычным уліку, а таксама разглядаючы заявы і паведамленні як грамадзянаў, гэтак і юрыдычных асобаў пра небяспечныя сем'і. Міліцыянты будуць рыхтаваць дакументы, каб накіраваць бацькоў ці іншых сваякоў непаўналетніх у лячэбна-працоўныя прафілакторыі. Дзяржсакратар гэтак званай саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі Рыгор Рапота выступае за прасоўванне інтэграцыі шляхам стварэння наднацыянальных структур у Мінску і Маскве. Чыноўнік мяркуе, што варта падумаць пра агульны суд, падліковую палату. Мэтазгоднасць стварэння саюзнага суда абумоўленая ўзнікненнем спрэчных сітуацыяў, заявіў Рапота ў пятніцу. Пытанне візіту ў Беларусь генеральнага сакратара ААН Антоніа Гутэрыша застаецца на парадку дня, заявіла прадстаўніца ААН у Беларусі Яна Казана-Вішнявецкі. Сярод найбольш важных пунктаў праекту ААН адзначыла яна і праект падтрымкі малога ды сярэдняга бізнесу ў рэгіёнах. Праект будзе падтрымліваць людзей з пункту гледжання адукацыі і фінансаваць стартапы. Сёння ў Мінску на тэрыторыі право адбудзецца прэзентацыя каменнага сэрца, зборніка турэмных хімічных твораў Паўла Севярынца, напісаныя за апошнія 20 гадоў. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы разам з Віталём Рымашэўскім і Юрасём Губарэвічам. Мы абмяркоўваем святкаванне Дня волі ў другім, не музычным, а палітычным фармаце. Я нагадаю, што сёння, 28 студзеня, была пададзена заяўка на правядзенне святкавання Дня волі 2019 на пляцоўцы ля опернага тэатра. Ну вось Віталій Рымашэўскі сказаў, ну, в прынцыпе, і вы падтрымалі, што ўсё ж такі ёсць спадзяванні, што людзі прыйдуць, нягледзячы на тое, што заяўка ад 16 гадзіны, але мітынг пачнецца а 18, да гэтага людзі падцягнуцца. Віталь, ўсё ж такі, Юрась, вы не адзін год былі таксама, в прынцыпе, і Віталь, і Юрась былі датычныя да арганізацыі святкавання Дня волі у ранейшыя гады, да таго, як гэта перарасло ў такую святочнае мерапрыемства, якое мы бачылі летась. З кожным годам ўсё менш і менш людзей прыходзілі на вось такія шэсці, якія заканчваліся на бангалоры. Ці не думаеце вы, што вот чыста палітычная акцыя, мітынг-акцыя ля опернага тэатра, яна таксама збярэ невялікую колькасць людзей? Ну, па-першае, можна паглядзець на дынаміку, як прыходзілі людзі ў розныя гады, і відавочна, што калі пытанне незалежнасці абвастралася, як это адбываецца і зараз, бо напярэдадні Новага года мы пачулі заявы з боку Крэмля, што трэба вярнуцца да палажэнняў саюзнай дзяржавы, які прадугледжваюць увядзенне адзінай валюты, прадугледжваюць стварэнне наднацыянальных органаў, што натуральна вядзе да скасавання суверэнітэта Беларусі. Больш за тое, зараз кіраўніцтва Беларусі знаходіцца ў вельмі сур'ёзнай эканамічнай залежнай сітуацыі ад тых рашэнняў, якія прымаюцца ў Крэмлі, бо скарачаюцца датацыі. І ўсё гэта стварае сур'ёзную небяспеку, якую нельга не рэагаваць. І я перакананы, што людзі, якія адчуваюць патрэбу выказацца публічна ў абарону беларускай незалежнасці, яны здолеюць і знойдуць магчымасць прыйсці на менавіта палітычную акцыю, бо менавіта там можна заявіць свой пратэст. Канцэртных пляцовак вельмі шмат у Беларусі, рэгулярна мы маем магчымасць пачуць беларускія гурты, но палітычная акцыя менавіта несе тут сэнсавую нагрузку, калі мы гаворым пра пытанне абароны незалежнасці. Таму мы разлічваем на масавасць. І я ізноў паўтаруся, пляцоўку, на якую мы падалі замову, яна ўжо была легалізавана ў мінулым годзе, бо шмат для каго пытання бяспекі і легальнага мерапрыемства маюць значэнне. Таму гэта все паспрыяе прыходу людзей, і я перакананы, што будзе вялікая колькасць у гэтым годзе. Тут вот мы
мы ў прынцыпе гэтую тэму абмяркоўвалі, але тут вот чалавек, які глядзіць нашу трансляцыю праз наш паблік ВКонтакте, напісаў такая квітэсенцыя ўсяго, што мы з вами абмяркоўвалі, але ў адным пытанні. 25-га працоўны дзень. Збярэцца ли дастатковая колькасць людзей, ці не азначае гэта, што апазіцыя зноў раскалолася на тытульную апазіцыю і на апазіцыю, якая складаецца з блогераў? Вам не перашкаджала ў 2018 годзе адзначаць БНР-100 усім разам, што зараз памянялася? Наша пазіцыя адзначаць разам і зараз, а нават пашыраць гэта адзначэнне, гэты фармат. Яшчэ раз падкрэслю, што ёсць адзін фармат, гэта, і ён, дарэчы, нарадзіўся, гэты фармат святкавання канцэртнага таксама з палітычных акцый. Урэшце рэшт мы вымушаны былі, улады пашлі на саступкі менавіта таму, што быў палітычны ціск і была палітычная заяўка пададзена. Яны прапанавалі і адказ на заяўку блогераў, адказ на заяўку палітычных партый сумясціць. Там і на мінулым святкаванні там все ж таки была палітычная частка. Мы пашлі на кампрамісы, безумоўна, аддалі большую частку вось гэта канцэртнай рэчы, таму што это было нешта новае, і гэта дазволіла новым людзям долучыцца. Зараз палітычная частка па сутнасці выразана з канцэпцыі святкавання 24 сакавіка. Выразана з тым спадзевам, што ўлады дадуць дазвол на масавы канцэрт. Гэта таксама добра. Хай бы ўлады нават пераймалі зараз вось гэты лозунгі незалежнасці, хай бы нават на афіцыйным узроўні, мы былі б толькі рады, праводзіліся канцэрты і адзначэння. Наш жа фармат палітычны, ён дапаўняе. Яшчэ раз кажу, што у прыватных размовах з замоўшчыкамі, з арганізатарамі, у мяне яны былі, мы казалі пра тое, што калі будзе дазвол 24-го, мы таксама далучаемся і заклікаем людзей прыходзіць на канцэрты, на святочныя мерапрыемствы. І я спадзяюся, тое ж самае будзе ў адварот. То есть арганізатары 24 сакавіка, яны далучацца і па меры магчымасці, прынамсі, хаця б як асобы прымуць удзел у святкаванні, дакладней, у палітычнай уже часы, у палітычным мітынгу. Таму гэта два фарматы, которые мусяць быць, і мы як палітычныя сілы, палітычныя структуры не мусім, скажам, зводзіць сваю дзейнасць да канцэртаў. Канцэрты гэта добра, але бараніць незалежнасць, выказваць палітычную пазіцыю. Апазіцыя проста мусіць, і часам дзейнічаць насуперак уладам, а не толькі чакаць дазволы. А што будзе, калі ўлада не дазволіць? Все, на гэтым прынцыпе вось канцэртная частка будзе адменена, і такім чынам святкавання ні палітычнае, ні канцэртнае зусім не будзе. Таму, каб не замінаць, каб дапоўніць фармат 24-го, пададзена заяўка, адбудзецца палітычны мітынг, адбудзецца палітычная акцыя і адбудзецца пасля кампанія ў абарону незалежнасці Беларусі. Да, Юрий. Так, гэтыя два фарматы толькі взаемадапаўняюць адзін аднога. Так я так зразумеў, што я выбачаюся, зразумеў, вы так, пралічыўшы ўсе магчымыя дзеянні ўлады, адмыслова падалі заяўку і на іншы дзень, і на іншае месца, і на іншы фармат. Калі не так, то так. Так, абсолютно. І галоўнае, каб у людзей был выбор, бо тыя, хто захоча прыйсці толькі на канцэрт, яны могуць атрымаць такую магчымасць, хто захоча прыйсці выказацца ў абарону незалежнасці, таксама павінны мець такую магчымасць. І калі ўжо вяртацца тыя закіды, што тут нехта раскалоўся і так далей, я нагадаю, проста ў мінулым годзе сярод заяўнікаў было 4 палітычных суб'екта, якія падпісалі эту заяўку. Менавіта дзякуючы таму, што яны аб'ядналіся і разам падалі менавіта на такі фармат. Там была вялікая дыскусія, што рабіць, несанкцыянавана хадзіць недзе, ісці пад затрыманне і так далей. Менавіта таму мінулым годзе все атрымалася. Зараз 3 з гэтых суб'ектаў яны падпісалі заяўку на палітычную акцыю 25 сакавіка. І больш за тое, зараз ідзе збор сродкаў у падтрымку розных мерапрыемстваў і фарматаў адзначэння Дня волі. Арганізатары этого збора сродкаў падкрэслююць, што это падзея нацыянальнага маштаба, яна можа праяўляцца в розных формах. І мы са свайго боку таксама заклікаем грамадзян актыўна ахвяраваць грошы на тыя мерапрыемствы, якія адбудуцца, неважна, 25 ці 24 сакавіка, можа быць не толькі в Менску, але і ў рэгіёнах Беларусі, бо самая галоўная задача правесці іх годна і масава. Вот, дарэчы, плавно перайшлі да меркантыльнага фінансавага пытання. Такім чынам, атрымліваецца, арганізатары святкавання 24 сакавіка на стадыёне «Дынамо» ўжо адкрылі збор сродкаў на тое, каб годна правесці гэтае мерапрыемства.
25 сакавіка хоць і палітычная акцыя, але арганізацыя яе таксама вымагае грашовых сродкаў. Будзе две платформы, ці вы заклікаеце, каб ахвяравалі все на одну платформу, вот Дзень волі, якую абвясцілі, а там будзе нейкае тады пераразмеркаванне? Ну, па-першае, ўжо сёння вядуцца збор сродкаў на некалькіх платформах, і мы заклікаем людзей, да, на 6 платформах мы заклікаем людзей ну, далучацца, не ствараючы там яшчэ дадатковых іншых рэчаў. І я думаю, што ну, дамовімся мы з арганізатарамі 24-го, апроч таго будуць унёскі палітычных нашых структур, і ўжо сёння я ведаю, вот ёсць таксама людзі, которые гатовы ахвяраваць і падтрымліваць гэты мітынг і пададзеную нашу заявку на 25 сакавіка. Я перакананы, што ну, тым больш, што палітычны мітынг нават з музычным аздабленнем ён не будзе патрабаваць такіх велізарных сродкаў, як гэта ну, патрабуе канцэрт на аренда стадыёна Дынамо, скажем, гэта ну, скажем, у разы менш. І я спадзяюся, што я веру ў тое, што сродкаў хопіць. Ну і зрэшты беларусы ўжо даказалі, што яны могуць ахвяраваць, і нашы палітычныя актывісты таксама будуць гэта рабіць. Я удакладнюся па фармаце, які вы прапануеце. Такім чынам, гэта не толькі, як ужо сказана, чыста палітычная акцыя, у тым сэнсе, што вот толькі прамовы, ўсё ж такі будзе нейкае музычнае аздабленне, пакуль вырашылі, не вырашылі, хто там будзе, это бардаўскі склад, нейкі гурт, ці яшчэ што. Ёсць такое нейкае рашэнне? Ну, мы пакуль што склалі папярэдні спіс удзельнікаў. Я думаю, што рана яго анансаваць, таму што мы ведзем перамовы, і зрэшты это будзе залежаць таксама ад дазволу. Калі улады не дадуць дазвол, то безумоўна афіцыйныя гурты для іх, ну, ці музыкі, выканаўцы, то есть склад будзе зусім іншы, і для іх, то есть будзем глядзець. Таму анансаваць зараз я бы не стаў. У мінулым годзе таксама было анансавана пару імёнаў выканаўцаў, і пасля, ну, яны пакрыўдзіліся за тое, што там афіцыйна яшчэ не было дадзена да канца дазволу. Ну, але зноў-такі для нас мы не робім на гэта акцэнт. Дзеля нас галоўнае гэта палітычнае патрабаванне. Ну і зрэшты я бы хацеў звярнуцца да беларусаў сёння, і каб мы маглі паглядзець на паспяховы прыклад кампаній, которые ўжо ёсць. Ну, ведаеце, пад грамадскім ціскам улады вот вымушаныя былі скасаваць дэкрэт аб дармаедах. Ён 2 гады не дзейнічаў, зараз яны перакручваюць яго. Па іншых кампаніях заўсёды, калі грамадства падымаецца, выказваюцца за канкрэтныя патрабаванні. Таму казаць Лукашенко сыходзь, это добра, але ну, напэўна, гэта нереальна, каб Лукашенко сам взяў і сышоў. Мы сёння выстаўляем вельмі канкрэтныя прапановы і патрабаванні да беларускіх уладаў па ўмацаванні незалежнасці. Скасаванне саюзнай дамовы, надання статуса чырвона-беламу сцягу герба пагоню, падтрымка беларускай мовы, у тым ліку у якасці рэформы сістэмы адукацыі. І мы заклікаем у беларускага грамадства велізарны патэнцыял. У гэтым годзе я перакананы, што па ўсіх гэтых пунктах мы можам дасягнуць поспеха. Мы прапануем грамадству вельмі канкрэтныя крокі, не проста пустыя лозунгі, а канкрэтную кампанію, ну і заклікаем людзей далучыцца да яе там. Тыя, хто прыйдуць на канцэрт, я думаю, перакананы, што частка гэтых людзей прыйдзе і 25-га. Зрэшты, мы плануем пачаць збор подпісаў за гэтыя кампаніі праз інтэрнэт, ну і праводзіць шэраг акцый і в рэгіёнах, у Менску, і ўжо пасля 25 сакавіка, пасля Дня волі, у тым ліку. Дарэчы, просто хочу адзначыць, што вот гэтыя патрабаванні аб прызнанні чырвона-белага сцяга нацыянальнай там каштоўнасцю і яго ўсё ж таки такая легалізацыя, альбо больш звяртаць увагі на беларускую мову, гэта не проста патрабаванні, ўжо ёсць адпаведныя законапраекты. Адзін распрацавала Ганна Канапацкая сумесна з палітычнымі партыямі, другі распрацавала спадарыня Алена Анісім, і яны ўжо пакладзеныя на стол дэпутатам Палаты прадстаўнікоў. Алена Анісім, дарэчы, будзе в эфіры Еўрарадыё у сераду о 15 гадзіне. Так што пагаворым і на гэтую тэму. Юрась, нягледзячы на вот тое, што вот будзе не толькі канцэрт, да якога там летась было шмат прэтэнзій, што будзеце там танчыць замест таго, каб палітычна святкаваць Дзень волі, будзе палітычная акцыя. Але я ўпэўнены, перакананы, што знойдуцца ўсё адно тыя, хто скажа, ну што палітычная акцыя, станеце там вот за агароджай каля опернага тэатра, будзеце сцягамі махаць і нейкія там прамовы прамаўляць, а дзе ж шэсце, пра вуліцах, праз увесь горад. Готовы до таких претензий, что с шестем?
Заўсёды знойдуцца тыя, хто будзе крытыкаваць любую дзейнасць, но дзейнасць яна, канешне, лепш, чым бездзейнасць і адсутнасць ввогуле нейкіх варыянтаў. Таму мы менавіта прапануем свой фармат на 25 сакавіка, менавіта з акцэнтам на палітычны складнік, на пытанне абароны незалежнасці. І зноў мінулы год паказаў, што крытыкі былі, але удзельнікі былі ў дзесяткі, у тысячы разоў, іх было болей. Людзі прыйшлі, не гледзячы ні на якую крытыку, і менавіта сваім прыходам засведчылі, што яны выступаюць за каштоўнасць беларускай незалежнасці. Ну і зрэшты заяўка можа быць дапоўнена. Мы паглядзім на рэакцыю ўладаў, і яна можа быць дапоўнена, скажем, 6 да месца вось гэтага збору, да месца правядзення мітынгу ўжо анансаваным ад імя грамадзян, таму што зараз заяўка пададзена ад імя зарэгістраваных структур з тым, каб колькасць людзей была больш за 1000, таму што калі падаюць грамадзяне, там ёсць абмежаванне па нашым заканадаўстве, на жаль, сёння. І вось базавая рэч, это, конечно, магчымасць сабрацца гэтай вялікай колькасці грамадзянаў. Дапоўніць 6 гэты фармат заўсёды можна, і я думаю, што это будзе толькі вітацца. Дарэчы, вы звярнулі увагу, прапанавалі такое, што калі ўлада будзе таксама далучыцца да азначэння гэтай даты, там мерапрыемствамі, канферэнцыямі, канцэртамі і гэтак далей, то гэта будзе толькі добра. Асноўная такая пасыл – гэта абарона незалежнасці нашай дзяржавы. Нават Лукашенко недавно заявіў, што незалежнасць, суверэнітэт – гэта непарушныя каштоўнасці, якія мы не здадзім. Ну так запрасілі б да ўдзелу ў гэтай акцыі под таким лозунгам незалежнасці, суверэнітэт каго-нибудь з дзяржаўных чыноўнікаў, не Лукашенко, ну я не ведаю, там з адміністрацыі прэзідэнта каго. Ну, у мінулым годзе якраз такі яны паспрабавалі далучыцца. Можа быць, не все абяцанні былі выкананы, але пэўныя крокі былі прадпрыняты, і тыя ж канферэнцыі, выставы, музеях і гэтак далей, адкрыццё камянёў. Я спадзяюся, што это было не разавае дзеянне з іх боку, бо ёсць словы, але павінна быць і разуменне каштоўнасці незалежнасці. Больш за тое, в гэтай сітуацыі выглядала вельмі дзіўна, калі улады, гаворачы адное пра важнасць суверэнітэта, пра важнасць пабудовы Беларусі як незалежнай дзяржавы, забаранялі бы грамадзянам публічна выступаць у падтрымку гэтых лозунгаў. Это нонсенс. Это паказвала бы, што гаворыцца адно, але насамрэч маецца на ўвазе іншае. Проста ідзе спроба захавання асабістай улады і адцягвання вось таго моманта, калі давядзецца плаціць па рахунках, і нічога не робіцца, каб супрацьстаяць неяк расійскай паўзучай анексіі, асабліва ў медыйнай сферы, асабліва ў сферы эканомікі, ваеннай прысутнасці. Мы павінны даць магчымасць грамадзянам Беларусі адкрыта і голасна выказацца, што іх не задавальняе такі стан рэчаў. Улады вельмі абмежаваны в сваіх выказваннях, яны ніколі не выступяць за скасаванне дэнансацыю сёння саюзнай дамовы. Гэта факт проста. І зрэшты, я хочу нагадаць, хай спачатку усталююць шыльду у гонар БНР, да, которая дагэтуль не усталявана ў горадзе Менску. Мы адкрыты, хай прыходзяць, калі яны падтрымліваюць гэтыя лозунгі, калі яны падтрымліваюць гэтыя патрабаванні, мы дадзім ім слова. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у эфіры сёння былі старшыня руху за свабоду Юрась Губарэвіч і сустаршыня камітэта па стварэнні партыі Беларуская хрысціянская дэмакратыя Віталь Рымашэўскі. Сёння, 28 студзеня, была пададзена заяўка на правядзенне святкавання Дня волі 2019 на пляцоўцы ля опернага тэатра. Арганізатары прызначылі пачатак збору на 16 гадзіну, пачатак акцыі на 18, і спадзяюцца, што не толькі не пераб'юць сваім мерапрыемствам святкаванне на стадыёне Дынама 24 сакавіка, але і збяруць шмат удзельнікаў. Прыйдуць людзі пасля працы на гэтае мерапрыемства. Што будзе, пабачым, мы будзем сачыць за абодвума гэтымі мерапрыемствамі і ініцыятывамі. Дзякуй вялікі. А 13 гадзіне у нас у эфіры Вячеслав Касінераў, актывіст анархісцкага руху, якога двойчы асудзілі за адно фота ў Фейсбуку. Слухайце Еўрарадыё.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.